прыходам цёплага надвор'я на брэсцкіх дарогах становіцца больш транспарту. Актывізуюцца матацыклісты. Штогод менавіта красавік і май месяцы павышанага траўматызму на праезнай частцы. З удзелам вадзіцеля мотатранспарту з пачатку гэтага года ў вобласці зарэгістраваны 2 ДТЗ. Каб папярэдзіць такія выпадкі, супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі ствараюць рэйдавыя групы. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения к соблюдению правил дорожного движения. Водители мотоцикла особенно должны быть внимательны и осторожны при участии в дорожном движении, соблюдать установленную скорость движения, безопасную дистанцию выбирать, а также помнить о взаимопонимании и взаимовежливости на дорогах. У рамках акцыі «Адкрый сезон без парушэнняў» на дарогах дзяжурыць мотапатруль, каб нагадаць правілы бяспечнай язды на матацыкле. Вось праваахоўнікі спыняюць Антона Сухова. На двухколавым сябры малады чалавек ездзіць без малога 2 тыдні. Таму добра ведае, на што ў першую чаргу патрэбна звяртаць увагу новичку. Для тех, кто впервые сел, это не покупать мотоциклы больших кубатур, большой мощности, потому что он всегда подрывает на большую скорость, а если ты дурак, то можешь сразу убиться. Главное – это умение. Если нет практики, лучше тренироваться не в городе, а где-то за городом на парковках. А вось Уладзімір Страх – вопытны вадзіцель. Да мотатранспарту адносіцца як да альтэрнатыўнага сродку перамяшчэння. Зімой аўтамабіль, летом мотоцикл. Кажа, вельмі зручна, галоўнае быць акуратным на дорозе. Все начинается с внутреннего настроя и с хороших мыслей в голове. Поэтому аккуратно смотреть не только за собой, но и за окружающими, планировать маневры других участников дорожного движения. Акцыя «Адкрый сезон без парушэнняў» працягнецца до 4 мая. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, калі выконваць усе правілы дарожнага руху і паважаць адзін аднаго на дарозе, можна пазбегнуць аварый. Анастасія Цукунта, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».